Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Віншуем усіх наших сяброў. А наши сябры – гэта вы, паважаныя гледачы. Некаторыя з вас даўно з намі знаёмыя, а хтосьці толькі нядаўна пачаў глядзець добраранак. Але ўсё роўна, усіх вас мы лічым сваімі сябрамі. А вы нас лічыце сябрамі? Сёння якраз цудоўны дзень, калі ва ўсім свеце віншуюць сяброў. І зусім не важна, сяброў у вас 20 ці ўсяго адзін. А галоўнае, каб вам было цікава разам. Сапраўды, сябар будзе радавацца вашым поспехам, а калі спатрэбіцца дапамога, заўсёды будзе побач. Прапаную сёння ў свята сяброў абавязкова з імі сустрэцца. Толькі зрабіць гэта не так проста, таму што многія паехалі адпачываць на канікулы да сваіх бабуль ці адправіліся ў аздараўленчыя лагеры. Як тут сустрэцца? Прапаную сёння абавязкова патэлефанаваць сваім сябрам ці напісаць ім ліст. А вы калі-небудзь пісалі лісты? Не электронныя, а звычайныя. Гэта вельмі цікавы занятак. У лісце можна напісаць пра сябе і падрыхтаваць пытанне для сяброў. А яшчэ можна і малюнак зрабіць. Потым трэба вельмі старанна падпісаць канверт. Тут на дапамогу могуць прыйсці вашы старэйшыя. А я люблю наступны адказны момант. Падпісаны канверт з лістом унутры несці да паштовай скрыні. Сябры, вы ведаеце, дзе знаходзіцца бліжэйшая паштовая скрыня? Калі не, сёння і пацікаўцеся. І вы толькі ўявіце, як здзівіцца і ўзрадуецца ваш сябар, калі атрымае ад вас ліст. Ён будзе перачытваць яго некалькі разоў і абавязкова захавае на доўгі час. А зараз на момант адчуйце, што вы сталі дарослымі і ў вас ужо ёсць свае дзеці. Ой, я ўжо уявіла. Дарослая Кася будзе такой жа прыгожай і вясёлай. А дарослы Лесік такім жа разумным і папулярным. І вось вы, такія дарослыя, адчыняйце скрыначку, у якой ляжаць самыя каштоўныя для вас рэчы. Знаходзіце там ліст ад вашага сябра, які атрымалі яшчэ ў дзяцінстве. Дык гэта ж сапраўдная машына часу атрымаецца. Так, цудоўнае падарожжа з сучаснага ў мінулае. Таму адразу пасля нашай праграмы сядайце пісаць лісты сябрам. А хто пажадае, можа напісаць ліст і нам, сваім сябрам з добраранка. Адрас памятаеце? Мы нагадваем 220-114, горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Праграма «Добраранак». Можаце, вядома, скарыстацца электронным адрасам dobraranok.tv@gmail.com. Але мы раім усё ж такі паспрабаваць напісаць сапраўдны ліст на паперы. Тым больш, што зараз канікулы і нікуды спяшацца не трэба. Калі будзеце адпраўляць да нас ліст, так і падпішыце сябрам з добраранка. Будзем чакаць з нецярплівасцю. А зараз падарунак для ўсіх нашых сяброў-гледачоў. Цікавы мультфільм. Мы вырашылі трошкі пажартаваць і паказаць вам зімовы мульцік. Няхай і дзядуля Мароз з намі на сонейку пагрэецца. Сябры, вы любіце мыльныя бурбалкі? Я яшчэ як. І я таксама магу надзьмуць вялікія-вялікія. А мне падабаецца назіраць, як мяняюцца іх колеры. Так, у адной бурбалцы усе колеры вясёлкі. Але на самой справе мыльныя бурбалкі празрыстыя. Іх вясёлкавы колер – гэта аптычная ілюзія. Ой, Лесік, любіш ты гаварыць загадкамі? Не загадкамі, а проста я люблю навуковыя факты. І якія навуковыя факты могуць быць у звычайных мыльных бурбалках? Іх шмат. Напрыклад, навукоўцы даказалі, што мыльныя бурбалкі былі адной з самых старажытных дзіцячых забаў. І ў якім месцы зямлі? Ды паўсюль! Гэта даказваюць археалагічныя знаходкі часоў старажытнага Рыма і часоў старажытнага Кітая. І няўжо ў тыя часы бурбалкі былі такія ж, як і зараз? Вядома, што ў краме іх не куплялі. А пры дапамозе драўляных палачак надзімалі мыльную ваду, якая заставалася пасля прання бялізны. Добра, што зараз мы можам купіць усё для мыльных бурбалак у краме. Да і слоечак з вадкасцю можна выбраць любога колеру і памеру. Сябры, калі падчас летніх канікул адправіцеся ў музей,
Можа вам пашчасціць убачыць адну з карцін, на якой героі выдзімаюць такія бурбалкі. Няўжо такія карціны ёсць? І не адна. Асабліва мастакі 18 стагоддзя любілі такія сюжэты. Напэўна, і самі знакамітыя мастакі любілі гуляць з такімі бурбалкамі. Хто ж адмовіцца ад такой забавы? Гэта і весела, і карысна. Той, хто не хоча хварэць, абавязкова падчас канікул павінен патрэніравацца з бурбалкамі. Гэта каб не кашляць увосень і зімой. Але рабіце такія практыкаванні з бурбалкамі на свежым паветры, а не ў пакоі. І ўвогуле, падчас канікул як мага больш дыхайце свежым паветрам і частуйцеся смачнымі вітамінамі, садавіной ды гароднінай. А зараз мы падорым вам вітамін для добрага настрою. Ранішні мультфільм. Сябры, вы ж добра памятаеце, што выходзіць летам на вуліцу можна толькі ў панамцы ці кепцы. А каб прымаць сонечныя ванны, трэба папярэдне мазацца спецыяльным крэмам ад сонца. Цікава, а хто з жывёльнага свету любіць прымаць сонечныя ванны? Давайте пашукаем адказ разам. Ёсць. Так. Ну? О, пачнём з сурыкатаў, жыхароў пустыні. Глядзіце, на спіне ў іх футра тоненькае. Каб спякотна не было. Так, а на жываце ў сурыкатаў скура чорная. Усё гэта дазваляе ім цудоўна адчуваць сябе ў спёку. Жывот у сурыкату сапраўдны тэрмометр. Гэта як? Калі ім трэба сагрэцца, тады яны ляжаць на спіне і падстаўляюць жывоцік сонейку. А калі становіцца горача, сурыкаты наадварот кладуцца на жывот і так ахалоджваюцца. Здорава прыдумалі гэтыя вясёлыя сурыкаты. Яшчэ аматары прымаць сонечныя ванны марскія львы. Яны любяць збірацца вялікімі групамі на беразе Ціхага акіяна і спрачацца пра тое, дзе знаходзяцца лепшыя месцы для купання. Можна ўбачыць, як марскія львы ляжаць у вадзе на баку, падняўшы адзін плаўнік уверх. Менавіта ў такой позе ім вельмі падабаецца прымаць сонечныя ванны. А яшчэ я ведаю, што драмаць на сонніку любяць алігатары. Але лепш абыходзіць іх бокам, таму што могуць прачнуцца і праглынуць таго, хто стаіць побач. Правільна, Патап, з алігатарамі назіраем на вялікай адлегласці. Праз экран камп'ютара ці тэлевізара тое, што трэба. Алігатары вельмі любяць паляжаць на сонейку і пры гэтым яшчэ і разявіць свой вельмі зубаты рот. Гэта навошта? Каб кагосьці адразу з'есці? Зусім не па гэтай прычыне. Так алігатары ахалоджваюцца. І іх рот быццам вентылятар з зубамі. Усё правільна. А калі алігатары добра падсмажацца на пякучым сонейку, тады ідуць у ваду, там халадней. Яны, вядома, страшныя і з вострымі зубамі. Але алігатарам я нагадую, каб яны на кепкі і панамкі не забываліся. Правільна, а то і можна атрымаць сонечны удар. А зараз давайце зробім невялікую паўзу і паглядзім яшчэ адзін цікавы мультфільм. Для тых, хто не з самага пачатку далучыўся да нашай праграмы, мы нагадваем, што сёння ва ўсім свеце азначаюць Дзень сяброў. Таму ўсіх сяброў мы віншуем і жадаем цудоўных канікул. А яшчэ мы вырашылі напісаць адзін аднаму лісты, папяровыя, каб можна было апусціць іх у паштовую скрыню. І потым захоўваць доўгія гады. Дзяўчынкі і хлопчыкі, калі ласка, знайдзіце сёння час для вашых любімых заняткаў. Навучыцеся нечаму новаму і карыснаму. І зрабіць на адну добрую справу больш. А мы дорым вам яшчэ адзін цікавы мультфільм. Цудоўнага ўсім дня і да сустрэчы зранку у нашым добраранку!